Ні для каго не сакрэт, што Гомель, на вялікі жаль, амаль згубіў свой зялёны статус. Колькасць дрэваў зялёных насаджэнняў на нашых вуліцах катастрафічна нізкая і падае з кожным годам. Да гэтага прывёў шэраг няправільных рашэнняў з боку мясцовых чыноўнікаў і адсутнасць рэальнага, а не дэкларатыўнага жадання выпраўляць існую сітуацыю. Гарадскім кіраўнікам часта лягчэй ліквідаваць кволыя і хворыя дрэвы, чым клапаціцца аб іх. А часам выгадна яшчэ і проста высадзіць новыя, бо гэта добрая магчымасць праявіць сябе і засвоіць бюджэтныя сродкі. Але вернемся на пару месяцаў назад і прыгадаем адну гісторыю. Гэтым летам гомельцы заўважылі, што перад доўгачаканым візітам Лукашэнкі ў іх горадзе на цэнтральнай плошчы Леніна на тратуарах раптоўна пачалі мяняць плітку. Прычым было вельмі добра заўважна, што часта цалкам нармалёвую плітку мяняюць на такую ж самую. Шырокую на шырокай. Сэнс гэтага марнавання сродкаў пры наяўнасці вялікай колькасці вуліц і тратуараў, дзе сапраўды неабходна памяняць пакрыццё, застаўся для большасці гараджан незразумелым. Тут важна заўважыць яшчэ і тое, што для большасці гомельцаў гэтыя падзеі сталі нечаканымі, яны былі для іх адкрыццём. І гэта выяўляе яшчэ і праблему ў камунікацыі паміж кіраўнікамі горада і яго жыхарамі. Калі вы хочаце быць у курсе таго, што будзе рабіцца ў Гомелі, то замест талковых матэрыялаў ці анонсаў на сайтах гарвыканкама, напрыклад, вам давядзецца падробязі збіраць звесткі з розных артыкулаў у дзяржаўных СМІ. Такая ж самая сітуацыя назіралася і ў выпадку замены гэтай самай пліткі. Калі ў адным з мясцовых дзяржаўных СМІ з'явіўся артыкул, дзе пасля камплементарнай часткі, якая ўхваляла ўсе гэтыя дзеянні, напрыканцы быў той самы радок, дзе было напісана, што такія ж самыя перамены чакаюць і вуліцу Савецкую. Вось і атрымліваецца, што калі ты хочаш быць у курсе таго, што чакае твой горад, табе давядзецца перачытаць вялізную колькасць самых разнастайных артыкулаў у мясцовых, дзяржаўных, праўладных і вельмі банальных СМІ. І шукаць тыя самыя звесткі з павелічальным шклом. Прычым у большасці сучасных развітых дзяржаў спрыяюць дыялогу паміж кіраўніцтвам горада і яго жыхарамі і ставяцца да апошніх з павагай. Але заменай пліткі на цэнтральнай плошчы Гомеля і вуліцы Савецкай ўсё не абмежавалася. Яшчэ працягнулі ўсталёўваць вось гэткія бетонныя кантэйнеры з хвойнымі раслінамі, і цяпер цэнтр паўмільённага горада, на жаль, нагадвае фае нейкага дома культуры з яго вазонамі, пальмамі і кветкамі. Пры замене пліткі на вуліцы Савецкай, на жаль, не парупіліся аб тым, каб высадзіць тут сапраўдныя жывыя дрэвы. І часта нават ліквідавалі тыя месцы, дзе яны раней знаходзіліся, дзе іх можна было ўсё ж такі высадзіць у будучыні. Канешне, можна было б чакаць кампенсацыйных высадак, але на вялікі жаль, паводле сучаснага заканадаўства, высаджваць ліквідаваныя нейкія расліны не абавязкова нават у суседніх дварах. Гэта можна зрабіць нават на ўскраіне горада. А потым яшчэ пайдзі ды правер гэту інфармацыю, ці сапраўды іх высадзілі. Бо часта інфармацыю аб гэтым вы атрымаеце толькі ў відзе статыстыкі напрыканцы года альбо ў дзяржаўных СМІ, альбо на сайтах камітэтаў аховы прыроды. Вось і маем у выніку фэйкавыя дрэвы замест рэальных, эрзац замест арыгінала. Канешне, чыноўнікі потым з задавальненнем прэзентуюць вынікі шыкоўнай арганізатарскай працы на цэнтральнай вуліцы Гомеля, улічваючы яшчэ асабліва прыезд Парашэнкі, прэзідэнта Ўкраіны, які чакаецца ў кастрычніку. Но ўсім нам давядзецца ўдыхаць чысты кісларод ад мясцовых хвойных венікаў і хавацца ў іх ценю спякотным летнім днём наступным годзе. Але ў Гомелі ёсць вуліца, якой за адносна кароткі час удалося вярнуць сабе свой зялёны статус. Гэта кавалак вуліцы Сялянскай ад праспекта Леніна да вуліцы Катуніна ў цэнтры горада. У свой час тут высадзілі даволі вялікую колькасць дрэваў, прычым высаджвалі гэтым разам не нейкі маладняк, а дрэвы, которым ужо было 2 ці 3 гады. І менавіта дзякуючы гэтаму, а таксама таму, што тут не так шмат солі выкарыстоўвалі ўзімку, дрэвы здолелі затрымацца тут, умацавацца, і цяпер мы маем цэлую вуліцу, якая зноў зялёная і камфортная. Таму ключ да вырашэння праблемы з зялёнымі насаджэннямі ў нашым горадзе вельмі просты. Трэба лікаваць хворыя дрэвы і клапаціцца аб іх, а не ліквідаваць іх адразу. Трэба распрацаваць паслядоўны план азелянення цэнтральных вуліцаў горада. Толькі калі яго будуць прытрымлівацца заўжды паслядоўна і мэтанакіравана, тады можна дамагчыся выніку.
Неабходна адмовіцца ад выкарыстання соляў узімку альбо мінімізаваць іх выкарыстанне. Нельга напаўняць наш горад фэйкавымі раслінамі. Нішто не заменіць сапраўднае жывое дрэва. Трэба высаджваць дрэвы, якім ужо некалькі год, і клапаціцца аб іх у першыя гады знаходжання на новым месцы. Я перакананы, што гэтыя, а таксама іншыя меры дапамогуць нашаму гораду зноўку стаць зялёным і падвысяць камфортнасць пражывання і знаходжання ў ім.